Вуконг, Вучанг, Вулунг і цяпер Вучы. А таксама Вэй Вінсміт, Анімуша і на Геймсконе паказалі сіквел Блэксміт Шонг Куэй. Хацелася б у гэтым шэрагу ўзгадаць і Ghost of Yotei, тызер якога таксама на выставе паказалі, але гледзячы, разумееш, што ён крыху выбіваецца і трошку бачна, конечно, наколькі палірованая гульня, наколькі яна зроблена белымі для белых. І гэта я толькі пералічыла гульні ў фэнтэзійна-сярэднявечных сеттингах. І, напэўна, і то не ўсе. А ёсць, напрыклад, яшчэ і Silent Hill F ці Mudang to Heart, дзе два галоўныя героі — гэта паўночна-карэйскі службовец і зорка кей-поп. Азія доўгі час у нас асацыявалася з ММО-РПГ, але, здаецца, сітуацыя мяняецца. І гэтыя шматлікія студіі спрабуюць сябе ў сінглплеерах. Дзякуючы, я думаю, Вуконгу, які адчыніў гэту браму ўсходняй аўдыторыі. У гэтым відэа, як сведчыць назва, мы паглядзім некалькі новых трэйлераў, каб кожны мог вызначыцца, чакаць ці не. І, на маё шчасце, тут не толькі соулзы і слэшары. Так, першы у нас гэта Вучы. Сінглплеерны экшн-адвенчар ад Nexon Games, дзеянні разгортваюцца ў гістарычнай Карэі эпоха Чосон. Галоўны герой — хітры чараўнік, які спалучае магію і акрабатыку, каб біцца з дэманамі і змагацца са злом. Глядзім. Люблю я гэты CGI, конечно, трейлер, не ведаю, як кіно амаль выглядае заўсёды, анімацыйныя. Забіла змяю. Во, змяюка. Птушачка. Ляціць. Ну і наш герой. Так вось пафасна цыгаретку курыць. О, гэта была сарока ў шапцы. Зараз будзем забіваць пад швару. Смярдзіць чымсьці. Нейкімі целамі смярдзіць. Напэўна, ліхтарык паказвае, што нейкі дэман побач, я так думаю. Ну, ці дэманеса. Пераклада не будзе. Хацелася б, конечно, ведаць, што яна яму сказала, але нават субцітраў ангельскіх нам не намалявалі. А што смешнага? Што смешнага, да? Смешнага то, што ён падумаў, што зможа яе забіць, ці што? О, меч. Мне здаецца, я штосьці бачыла нейкія сіўты пра гэты меч, што ён дакладна такі карэйска-гістарычны з этими сузор'ямі. Ну, яна паглынула моц змяі. Я б не сказала, што яна на змяю падобная стала, ну, можа, трошку. Ой, вочка зялёная. Ну, амаль як сапраўдная. Вучы. Вось так у нас. Спадзяюся, геймплей будзе такі не азіацкі. Я больш штосьці класічнае люблю. Наступны трэйлер — гэта Where Winds Meet, ці ў перакладзе, дзе сустракаюцца ветры. Мне здаецца, гэта максімальна нейкая рамантычна-ўсходняя вось такая назва. Это эпічны Open World Action RPG нас чакае. 10-е стагоддзе, Кітай у часы дынастыі Сунг. Мы гуляем за маладога майстра мяча, які адкрывае забытыя праўды і шукае ўласную ідэнтычнасць. Тут у нас трэйлер ужо падоўж 4 хвіліны. Будзем назіраць. Ну, нейкі фэнтэзі-элемент дакладна прысутнічае ў 10-м стагоддзі. І не думаю, што там такія мерапрыемства так выглядалі. Yet in darkness, legends are born.
Гэтай легенды будзем мы, вядома. Хто ж яшчэ, акрамя галоўнага героя. Музыка. Забыла пракаментаваць, што ў вучы там кампазітар вельмі круты, які пісаў кампазіцыі для гульні кальмара і паразітаў. Ну, графіка пакуль што трошку сумнеўная. Даволі па-азіяцку выглядае. Опа. Класны быў пераход кадра з нагі на нагу. А, як заўсёды. Ой, ну тут нешта мы зноўку скочым, там щось пад сапах бегаем. Нейкія зёлачкі. Пакуль што выглядае, як быццам бы зроблена гадоў 5 назад, як мінімум. Тэатр. Это мы любім. А, ну вось нават трошку баёвачкі, што ли, намалявалі. Я думаю, прыблізна так яна і будзе выглядаць. Не, вось гэта, конечно, вайб гэтай музыкі, ён заўсёды дадае атмасферы. Но я ўжо бачу, што это штосьці не для мяне. Вось гэтыя хуткія пшы-пшы-пшы. Тыщ-тыщ-тыщ. Ого! Вось гэта рыба, гэта босс класны. Хаця як быццам бы мусіла быць не соус-лайк. Як быццам бы там у нейкі іншы сусвет мы праваліліся. Гэта што, душа? Окей. Як быццам бы голас быў жаночым. Просто мне так падалося. Ну вось такая вось гульня. Такая вось гульня прэ-ордер. Ужо 14-го. І що тут нейкія, ну вось, можа і 3 героі тады нас чакаюць. Ну, цікава, цікава. Наступны трэйлер гэта Анимуша The Way of Sword. Вяртанне культавай серыі ад Capcom. Тут і самурайская атмасфера, і дэманічныя ворагі, і хуткія бітвы з мячамі і магіяй. Старая добрая Анимуша, але ўжо сучаснымі механікамі і графікай, пішуць нам у гугле. Не ведаю я, што з якасці чамусьці лепшы не атрымліваецца знайсці. А вось, як быццам бы прогрузіўся, ці шо? Лепш стала. Першы трэйлер ужо ў лютым выходзіў. Мне здаецца, шмат хто сапраўды чакае гэтую гульню. Шмат фанатаў у яе ёсць. Кринж, кринж. А гэта што за жанчына была побач? Ну, нейкіх дэмонаў мы тут будзем збіваць. Ой, ёсць лук, ёсць дзіда нейкая, трошку дзіўная, ёсць вядома самурайскі меч. Ну і усялякія розныя дызайны дэмонаў нас чакаюць. А, вось гэта жанчына, што была побач. Чым скончыцца? Яны як быццам бы падобныя, вам так не падаецца? Вось гэта дэманы, гэта жанчыны, яны як быццам бы аднолькава былі адчынены. 26-й год. Ну і апошняя гэта гульня, якая ўжо дакладна будзе вельмі паспяховай, новая частка Blacksmith Shong Kuei. Сіквел нашумевшага Вуконгу. У цэнтры сюжэта легендарны герой Джун Куэй, вядомы як знішчальнік дэманаў.
Атмасферны дарк-фэнтэзі з эпічнымі бітвамі і графікай узроўню CGI фільмам. Што ёсць, то ёсць. Ці гатовы вы пабачыць імбу сапраўдную у свеце азіацкіх гульняў? Я думаю, конечно, меня трошку здзівіла, што так хутка, бо мне здаецца, Вуконг як быццам бы выйшаў не так даўно, але ведаеце, у Кітаі і шматпавярховікі будуюць за год, так што ўжо гульню можна, напэўна, распрацаваць таксама. Ну, а і хто ж ваш майстар? А що у іх з вачамі? У яго няма вачэй? Яго пакаралі такім чынам, ці што? Зараз даведаемся, што іх майстар гэта не зусім той чалавек, ці што? О, нейкія оркі. Ці хто? Они? Не ведаю, як яны называюцца па-правільнаму. Ого, тыгр. Вялікі. І на ім яшчэ хтосьці сядзіць. Ну, усходнія культуры не былі б усходнімі, калі б яны тыграў не выключалі паўсюль, дзе можна. Тоже такая музычка. Колькі у цябе вачэй, сябра, пакажы? 2? А то аказалася, што як быццам бы зверху таксама нейкія 3 вока. А чакайце, ну гэта ж не быў наш Шон Хуэй на тыгры? Я думаю, ці быў? Ну не маглі ж нам у тызеры не паказаць галоўнага героя, то ён і быў? Цікава. Ну вось такія цікавостачкі ў нас. Ну і на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд. Пішыце ў каментарах, што з гэтага вам спадабалася больш за ўсё. Я ведаю, што апошняе. Цісніце падабайку і да сустрэчы ў наступных відэа.